Евангелле паводле Лукі. Аднойчы Езус выгнаў злога духа нематы. І калі злы дух выйшаў, немы чалавек загаварыў. І людзі здзівіліся, а некаторыя з іх казалі: «Бельзэбулам, князем злых духаў, ён выганяе злых духаў». Іншыя, выпрабоўваючы, патрабавалі ад яго знаку з неба. Але ён, ведаючы іх думкі, сказаў ім: «Усялякае валадарства, якое падзялілася само ў сабе, спусташаецца, і дом на дом падае. Калі сатана ў сабе падзяліўся, як выстаіць валадарства яго? Вы кажаце, што я сілаю Бельзэбула выганяю злых духаў. Калі я сілаю Бельзэбула выганяю злых духаў, то сыны вашыя сілаю, каго выганяюць іх. Таму яны будуць вашымі суддзямі. Калі я пальцам Божым выганяю злых духаў, то прыйшло да вас Божае валадарства. Калі узброены асілак пільнуе свой дзядзінец, у бяспецы маёнтак ягоны. А калі нападзе мацнейшы за яго і пераможа яго, то возьме ўсю зброю яго, на якую той спадзяваўся, і раздасць здабычу сваю. Хто не са мной, той супраць мяне, і хто не збірае са мной, той раскідае».